вітанне. Сёння 28 студзеня. Гэта падкасты пра верміферму, іншымі словамі, як зрабіць нулявыя арганічныя выкіды ў вас дома або офісе. З вами Михась. Што я сёння буду рабіць? За апошнія тыдні я паначытаўся інтэрнетаў і былі слушныя парады. Гэта зрабіць больш праветрываемы месца, дзе жывуць нашы чарвячкі, гэта першае, і па-другое змяніць сістэму кармлення. Вось як бачыце, я ўжо паказваў гэты кантэйнер, дзе ў нас вельмі шмат гумуса. А вось у гэтым кантэйнеры больш такі ўжо гатовая глеба, гатовы кампост. Раней сюды змяшчаў чарвячкоў, і думаў, што ім будзе так зручней. Парэкамендавалі карміць усё ж такі недагніўшымі парэшткамі. Таму сёння я што зраблю? Я падрыхтую адну скрыню, калонію нумар 2. Першую я ўжо падрыхтаваў, але калонію нумар 2 я падрыхтую, зраблю больш праветрываемую низ, і каб адтуль магло сцікаць парэшткі. І другое, гэта падкармлю чарвячкоў тым спосабам, які рэкамендуюць людзі. І праз некалькі тыдняў мы паглядзім, што з імі адбудзецца. Ці павялічыцца яны ў колькасці, ці будзе ім там зручней, камфортней, гэтак далей. Я ўжо казаў, ці не казаў, але і ў гэтай скрыні, і ў гэтай былі заўважаныя коканы салатавага колеру. Гэта значыць, чарвячкі размнажаюцца, ім трэба даць дадатковы імпульс. Ну што, паехалі. Звычайная дрэль, ставлю насадку 3 мм, 3 мм і пачынаю свідраваць па краям. Я спадзяюся, я не параню сваіх жыхароў, ім трошкі стрэс зараз, але пасля ім будзе жыць там нашмат лепей. Вышыню рэкамендавалі некалькі сантыметраў ад дна. Што я зараз і раблю. Все, падаецца, зрабіў з боку, знізу рэкамендуецца зрабіць большым сверлом, якое у дыяметры 4 мм. 4 мм. Тая самая аперацыя, нічога новага. Просто раблю. З гэтага боку і пару у цэнтры зроблю. Все, дзірачкі гатовы. Застаецца вельмі важная аперацыя. Гэта, я трошкі пазней прыбяруся, гэта акуратнае адсоўванне чарвячкоў. Можна сюды падысці, да? Што я раблю? Я перамяшчаю вось гэты слой. Дарэчы, бачыце, яны жыхары самі. Ось упаўзае, да, бачна? Іх трэба вельмі акуратна перасунуць. Бачыце, дарэчы, яшчэ жыхары ёсць. Каб вы бачылі, што это я не варочаю проста зямлю, але ўсё адбываецца тут нешта. Так. Я адсоўваю грунт. Мы павышаем узровень, дарэчы, тут бачыце. Вось так. Усё. Збольшага гатова. І будзем дадаваць нам супер змесце. Так, тут бачыце, тут цэлы армагеддон.
Штосьці ўжо дагніло, штосьці яшчэ не. І будзем глядзець, як гэта скажецца на чарвячках. Я трошки закладаю збоку. Будем глядзець, як яно працуе. І засыпаем. О, до речі. О, бачите. О, червячок. Я распавяду в наступных выпусках, што гэта за такі, што гэта за парода такая. Вось. А на сёння ўсё. Я паказваў, як адбываецца мадыфікацыя калоній верміфермы фаланстера. До наступных выпускаў. Подписывайтесь, ставьте лайки.